Я нават не ведаю, з чаго пачаць. Baby Metal. Я ўпершыню пачуў іх пару год таму і спачатку проста падумаў, што гэта нейкая чарговая японская лухта і не звярнуў на іх асаблівай увагі. Але не так даўно я вырашыў крыху разабрацца ў гэтай справе. І чорт пазяры. З вамі Кола Аглядаў. І сёння я вам патлумачу, чаму Baby Metal гэта горшы метал-гурт усіх часоў. Давайте ж крыху паглядзім на гісторыю гэтага, калі можна так сказаць, гурта. Усе тры ўдзельніцы Baby Metal раней спявалі ў праекце Sakura Gakuin. Не ведаю, як гэта правільна чытаць. Што гэта было? Звычайная японская попса, але з адной асаблівасцю. Спявалі яе толькі дзяўчынкі 10-15 год. І дзейнічаў увесь гэты балаган так. Дзяўчынкі прыходзяць у праект, спяваюць ім некалькі год, а потым іх замяняюць іншыя, маладзейшыя выканаўцы. Пры гэтым у праекце прысутнічаюць адначасова 10-12 чалавек. Вось гэта сапраўдная унікальнасць і незаменнасць кожнага ўдзельніка гурта. Пасмакчыце Led Zeppelin, распаліся пасля смерці ўдарніка. Вось няўдачнікі. Дык вось, нейкія вельмі разумныя прадзюсары вырашылі ўзяць некалькіх дзяўчын з гэтай Сакуры ў новы праект. Гэты праект павінен быў сумяшчаць у сабе рысы джей-попа і, чтоб вы думалі, метала. Класная ідэя, падумалі яны. І ўсялі ў новы гурт дзяўчын, якім далі клікухі Су-метал, Юі-метал і Моа-метал. І так нарадзіўся Baby Metal. Адбылося гэта ў 2010 годзе. Сінглы яны пачалі выпускаць яшчэ ў 11-12 годах, а першы альбом запісалі ў 14. Што ж за музыку яны выконваюць? Блін, а я калісьці казаў, што Роб Зомбі робіць з метала музыку для дыскатэк. Вось гэта і ёсць тая офігенная сумесь метала і джей-попа. Ой, это просто капец нейкі, гэта ўжо просто поўнае дно, няма слоў. Што ты прыкапаўся? Яны ўносяць нешта новае метал-музыку, якая ўжо даўно нікому не цікавая. Да таго ж яны такія мілыя, кавайныя дзяўчынкі, ну. Якога чорта ты тут робіш? Правальвай з майго відэа! Пайшоў вас! Вось вы яго чулі? Вось гэта і ёсць, блин, тыповы фанат Baby Metal. І я зараз буду граміць гэтыя яго аргументы. Прыўносіць нешта новае ў метал-музыку. Не паспрачаешся, гэта сапраўды так. І я зараз нават не пра гэтую сумесь жанраў. Baby Metal адной сваёй канцэпцыі адрозніваецца ад любога іншага метал, ды і рок-гурта. Вось падумайце, як узнікае рок-гурт? Наколькі я ведаю, гэта робіцца так. Некалькі чалавек, які любяць і умеюць граць на інструментах ці спяваць, збіраюцца разам, знаёмяцца, дзеляцца сваімі музычнымі натхненнямі, ідэямі і ўрэшце пішуць і выконваюць сваю музыку. А як жа быў створаны Baby Metal? Проста прадзюсары нейкага поп-гурта вырашылі забацаць такі праект і паклікалі туды гэтых дзяўчынак, якім тады год па 12 было. Аб якіх музычных натхненнях і ідэях можа ісці гаворка ў такім узросце? Ну, ладно, можа тэарэтычна. Але не ў гэтым выпадку. Да блин, гэтыя дзяўчыны нават метал ніколі не слухалі да стварэння гэтага дзяўбанага гурта. І ні на чым не граюць. І якія ў іх унікальныя галасы, блин.
Калі я устрою аднойчы срач у каментах под адным з відосаў Baby Metal, мне нехта сказаў, што гэтыя дзве дзяўчынкі таксама часам нешта спяваюць. Я не слухаў усе гэтыя два альбома, але з тых песень, што я чуў, ніводнай такой не было. Яны проста танчаць нейкую лухту і выкрыкваюць нейкую лухту, пачуўшы якую хочацца, прастрэліць сабе калена. А про унікальнасць голаса су-метал можна судзіць хаця б па факту, што яна была ў гурце з 10 іншымі японскімі дзяўчынкамі, а потым яе проста ўзялі і замянілі іншай, калі яна ўжо стала занадта старой. З імі, вядома, выступаюць нейкія музыкі, але яны нават не ўваходзяць у састаў гурта. Яны называюцца Kami Band і выступаюць толькі як акампануючыя музыкі. Яны граць, вядома, умеюць, але што яны граюць? Альбо даволі банальны пауэр-метал, альбо гэтую хрень, якую прадзюсеры гурта называюць кавай-метал. Кавай-метал, чорт яго дзяры, якога хрена? Прыўносіць нешта новае ў метал, Некаторыя яшчэ і кажуць, што яны рэпрэзентуюць нейкую японскую культуру. Але наколькі я ведаю, такую музычку на дыскатэках зараз і ў нас ставяць. А на Road of Resistance увогуле граюць гітарысты брытанскага гурта Dragon Force. Да і песня увогуле гэта тыповы Dragon Force, толькі з дзіцячым вакалам. Ага, і дарэчы, Road of Resistance. З ёй у мяне ёсць асобная гісторыя. Справа ў тым, што існуе даволі папулярны амерыканскі сайт Loudwire. Ён прысвечаны рок і метал-музыцы. Даволі добры сайт наогул. Але ў канцы кожнага году на ім адбываецца галасаванне за лепшыя рок і метал-песні, альбомы, і гэтак далей. І ў 2015 годзе было галасаванне за лепшую метал-песню году. У намінантах былі Iron Maiden з іх шэдэвральнай Empire of the Clouds, Lamb of God, Ghost, Cattle Decapitation, Between the Buried and Me. Шмат разнастайных метал-гуртоў. І ведаеце, хто перамог? Так, вы ўжо разумееце, але паглядзіце. 78%! 78! Ладно, я крыху астыў, калі зразумеў, што на гэтым галасаванні можна было галасаваць кожную гадзіну. Гэта азначае, што сапраўдная доля людзей менш за 78%. Але што гэта за фан-база такая, паехаўшая? Iron Maiden атрымаў 3% за свой шэдэўр, 3! Хаця гэта была лепшая песня, адназначна. Дарэчы, тут плюс да рэдакцыі Loudwire, па версіі якой лепшай песняй была названая менавіта Empire of the Clouds. Але гэтая фан-база, бліжэйшымі канкурэнтамі ў галасаванні былі Ghost з 6%. А ў 2016 годзе што было? Гэта проста вельмі крыўдна. Я разумею, што фанаты Baby Metal з'яўляюцца і сярод металістаў, і прытым у значнай колькасці. Ды і прытым нават такія легенды, як сам Роб Хелфорд. Навошта ты гэта зрабіў? І ў каментах фанаты іх так аддана абараняюць. Вы не можете прыняць нешта новае ў метале, кажуць яны мне. Да з чаго вы ўзялі, што я не люблю Baby Metal? Таму што ён проста адрозніваецца ад традыцыйнага метала. Я люблю эксперыменты з жанрамі. Узяць хаця б той жа Mastodon ці намінаваны ў 16 годзе Flash God Apocalypse. Увогуле сумесь сімфоніка і дэта.
Але, блин, выбачаюся, гаўно не стане офігенным толькі ад таго, што яно будзе новым. Аргумент пра тое, якія мілыя гэтыя дзяўчынкі, я ўвогуле не магу ўспрымаць усур'ёз. Гэта рок, а не попса. Тут мы ацэньваем першую чаргу музыку і толькі потым пераходзім да іміджу. А імідж без музыкі для мяне ніякай вартасці не нясе, і я спадзяюся, што вы са мной пагодзіцеся. Ну і нарэшце вы мне можете сказаць, што гэта проста маё суб'ектыўнае меркаванне. І так, я згодны, што гэтае гучанне камусьці можа і спадабацца. Але яшчэ ніхто не змог апраўдаць тое, аб чым я казаў раней. Штучнасць гэтага гурта. У рок-гуртах кожны ўдзельнік аказвае ўплыў на музыку. Ён піша музыку, піша тэксты, грае свае партыі ці спявае ў нейкай сваёй асаблівай манеры. Яны самі ствараюць гурт. Прадюсеры і лейблы толькі дапамагаюць ім і не карэктуюць іх музыку. Ну і не заўсёды да лепшага, вядома. А тут прадюсеры робяць усё. Ствараюць гурт, пішуць музыку і тэксты, прыдумваюць ім імідж, танцы і гэтак далей. Вядома, за гэта адказваюць розныя людзі, але справа ў тым, што самі Baby Metal не адказваюць ні за што ўвогуле. Чорт, яны ж нават не ведалі, што такое метал на момант стварэння гурта. Гэта ж абсурд нейкі. Гэтых дзяўчын потым заменяць. Гэта відавочна, ім жа ўжо зараз 17-19 год, не такія ўжо і дзеці. І калі іх не замяніць, то гурт наогул страціць усю сваю канцэпцыю. Дык вось, іх заменяць, а музыка і гучанне застануцца абсалютна такімі жа. Таму, што тут казаць, Baby Metal гэта абсалютнае вычварэнства і адназначна горшы метал-гурт усіх часоў. А з вами было Кола Аглядаў. Выбачаюся за такое крыху хаатычнае відэа, але ў мяне проста вельмі накіпела гэтая тэма. Калі ласка, пішыце ў каментарах, што вы думаеце з гэтай нагоды. Згодныя вы са мной ці наадварот, падтрымліваеце Baby Metal, усё роўна пішыце. Блін, трэба пайсці паслухаць крыху Slayer, каб супакоіцца.